Всем привітання. Давно я не записывал особных комментариев. Последний раз, коли памятаете, это было связано с 23andMe. И вось знову з'явилася інфонагода выказаться. Сёння она связана с демографией Беларуси. Одразу невеликий дисклеймер. Я хімік, STEM-навуковец і з демографією ніяких тесных прафесійных стасункаў, в прынцыпе, не меў. Але мне, як навуковаму дорадцу, часта прыходзілася рабіць нейкія многафактарныя доўгатэрміновыя прагнозы наконт тых ці іншых рэчаў, якія былі звязаны з дэмаграфіяй. І я вымушаны быў уводзіць гэту дэмаграфічную пераменную ў свае ўраўненні. То бок, трохі я нешта ведаю, але, безумоўна, спецыяліст не дыпламаваны. Цяпер вось з гэтым цяжарам пераходзім да справы. Справа, як заўсёды, ўзнікла да мяне з боку журналістаў. Яны задалі мне некалькі пытанняў. Першае пытанне было пра тое, ці з'яўляецца сітуацыя са скарачэннем насельніцтва Беларусі крытычнай для будучыні Беларусі. І вось гэта, напэўна, самае простае пытанне, таму што адказ тут так. З'яўляецца. Мы зараз маем рэкордна нізкую нараджальнасць, неадступнае сталенне насельніцтва, лавінападобную міграцыю моладзі, прытым найбольш адукаванай моладзі. У выніку гэтыя фактары прыводзяць да заўважных нават далёкаму ад дэмаграфічнай тэмы назіральніку. Па-першае, з'яўляецца дэфіцыт кадраў, па-другое, недахоп працаўнікоў. Велізарны цяжар кладзецца на пенсійны фонд і сістэму сацыяльнага забеспячэння. Прасцей кажучы, гэта прамы шлях да дэфолта гэтага фонда сацыяльнай абароны. Усе пералічаныя фактары прыводзяць да моцнага скарачэння ВУП, да адсутнасці доўгатэрміновага эканамічнага росту. У краіны няма канкурэнтаздольнасці ў свеце, няма сацыяльнай стабільнасці, а ва ўладаў няма ніякіх здаровага глузду стратэгій, як гэта вырашаць, нават у тэорыі. І вось другое пытанне, яно звязана менавіта з такімі нездаровага глузду спробамі вырашэння і датычылася ці можа дапамагчы замена страчаных жыхароў Беларусі на мігрантаў, напрыклад, з Пакістану. Ці рацыянальна гэта? Запрашаць да сябе мігрантаў са слаба развітых краін – гэта вельмі неадназначны і рызыкоўны варыянт. Глядзіце, на прыкладзе таго ж Пакістану. Па-першае, канкурэнтназдольнасць рынку працы Беларусі, яна па ўзроўні заробкаў прыкладна эквівалентна пакістанскім. То бок, паедуць з Пакістана ў Беларусь з высокай верагоднасцю найменш кваліфікаваныя кадры. Людзі, якія змогуць працаваць за вось гэтыя мізэрныя грошы, якія маюцца на беларускіх убытковых прадпрыемствах. То бок, фактычна людзі будуць працаваць дарма, але радавацца таму, што месца там больш, клімат мякчэйшы, жанчыны прыгажэйшыя. Высокакваліфікаваных кадраў, лекараў, інжынераў, іх як не было, так і не будзе. А вось мясцовыя нізкакваліфікаваныя працаўнікі дакладна могуць быць выцеснены мігрантамі. Далей, сем'і. А часцей менавіта запрашаюць мігрантаў сем'ямі. Для краіны з узроўнем нараджальнасці ў 3 разы вышэй за беларускі, калі запрашаць адтуль сем'і, то ў выніку ўсё гэта можа прывесці да вельмі моцнай змены этнакультурнага складу насельніцтва Беларусі. За прыкладамі глядзі Германію ці Францыю. Тут жа яшчэ справа ў тым, што Беларусь абсалютна не мае вопыта працы з мігрантамі з краін з настолькі адрознай культурай, рэлігіяй і традыцыямі. У выніку гэта дакладна дасць як менш сацыяльнае напружанне і фармаванне этнічных анклаваў, якія будуць у дальнейшым замінаць інтэграцыі. То бок, запрашаць прадстаўнікоў іншага сусвету жыць для сябе можна, але запрашаючы павінен мець вельмі дакладны, дасканалы, навуковы і сацыяльны нейкі бэкграунд, каб з гэтым справіцца. Інакш будзе проста катастрофа. І вось гомельская сітуацыя са студэнтамі нам, в прынцыпе, нешта так падобнае і ілюструе. Ну і нарэшце апошняе і самае цікавае пытанне журналістаў, а што можна з гэтым усім рабіць? А тут адказ таксама просты. На дадзеным этапе эканамічна-сацыяльнага развіцця краіны з кістакратычнай палітычнай сістэмай улады зрабіць нельга нічога, толькі змірыцца. Ну, але я магу выказаць сваё бачанне для нейкай умоўнай ідэалізаванай Беларусі, якую мы ўсе заслужылі, але ніколі не мелі. Што можна было б зрабіць у ёй для таго, каб закрыць вось гэтае пытанне? Ну, пералічу некалькі такіх асноўных пунктаў, якія мне падаюцца важлівымі. Па-першае, нацыянальнай ідэі такой краіны, ідэалізаванай краіны,
павінна быць тэза пра тое, што асноўнае золата Беларусі гэта кожны беларус. Паперад усім, паперад геапалітыкай, паперад прамысловасцю, сельскай гаспадаркай, лясной гаспадаркай, паперад усім. Тэрыторыя краіны і рэсурсы яе не значыць нічога, калі на ёй няма сваіх людзей. То бок афіцыйна на першае месца ў прыярытэтах краіны ставіцца народазберажэнне, захаванне чалавечага рэсурса, якое узведзена ў абсалют, як быццам мы на касмічным карабле. Менавіта пад прыярытэт народазберажэння аптымізуюцца ўжо сацыяльныя, эканамічныя, прававыя і нейкія арганізацыйныя меры. Па-другое, патрэбна перастаць плакаць над фактам і думаць пра адаптацыю, зусім як з тым кліматам. Але я маю на ўвазе адаптацыю да старэння насельніцтва, глобальнага старэння насельніцтва. То бок геріатрыя, геронталогія, так званыя універсітэты трэцяга веку, прапаганда канцэпцый здаровага сталення, lifelong learning, стварэнне нейкіх узрост прыязных працоўных месцаў, праграмы пераадукацыі людзей сталага веку. Вот все гэта павінна быць на ўзроўні дзяржавы. Трэцяе, зніжэнне смяротнасці і максімальныя дзяржаўныя інвестыцыі ў ліквідацыю таго, што з'яўляецца асноўнымі прычынамі смяротнасці. То бок прэвентыўная медыцына павінна выйсці на першыя планкі прыярытэтаў краіны. Далей, жанчыны. Патрэбна стыгматызацыя гендэрнай няроўнасці, ліквідацыя яе на ўсіх магчымых узроўнях. Дзеці. Розныя субсідыі на стымуляванне колькасці дзяцей, як і падаткі на бяздзетнасць, гэта тупік. Забароны на аборты – гэта тупік, які, наадварот, паскорыць страту насельніцтва. Патрэбна зрабіць так, каб дзеці не забіралі ў бацькоў час іх лепшага, найпрадуктыўнейшага ўзросту. Хочуць працаваць, хай працуюць. Хочуць жыць асобна, хай жывуць. Ні ў якім разе не замінаць. Зрабіць стымулюючыя ўмовы, павялічыць колькасць безліцэнзійных відаў дзейнасці, напрыклад, нейкіх прац. Агулам можна інвеставаць у тое, каб дэстыгматызаваць школы-інтэрнаты, сцерці з масавай свядомасці тое, што гэта нейкае абсалютнае пекла. Давайте зробім гэтае месца элітарнымі. Зробім так, каб трапіць туды было гонарам. Як, напрыклад, інтэрнат, дзе вучыўся той жа Барыс Джонсон. Ну і, конечно, я б не быў сабой, каб не даў тэхнакратычную рэмарку пра рэпрадуктэх. Магчыма, сітуацыю зменіць з насельніцтвам, зменяць такія тэхналогіі, якія сёння знаходзяцца ў этычнай шэрай зоне. То бок гэта штучныя мацярынскія ўлонні, выхавацелі робаты. Ну, але наўрад ці да іх хутка дойдзе справа. Тут, наадварот, я б глядзеў хутчэй на пакістанцаў, на мігрантаў-пакістанцаў, але лібералізаваў бы заканадаўства датычна адной катэгорыі з іх. Заканадаўства, якое змягчае іміграцыйнае абмежаванне для сурагатных маці, ну і выхавацелек. І не абавязкова Пакістан, няхай гэта будзе Афрыка, Азія, ды інш, хай людзі едуць і працуюць. То бок варыянты рашэння праблем ёсць, але няма людзей, якія маглі б за гэта ўзяцца.